На мінулых выхадных у раёне прайшоў рэспубліканскі суботнік. Працавалі на карысць Шклоўшчыны не толькі жыхары нашага раёна, але і вобласці. У гэты дзень праходзілі работы па пасадцы дрэў, афарбоўцы агародж, замене свяцілі на апорах асвятлення. Аб усім па парадку раскажам у нашым наступным сюжэце. Адным са значных аб'ектаў, на якім масава праводзіліся работы, стала стэла воінам Вялікай Айчыннай вайны на левым беразе Дняпра. Тут займаліся добраўпарадкаваннем, пабелам дрэў, праполкай пустазелля. Таксама ў гонар святкавання 75-годдзя вызвалення Рэспублікі Беларусь прадстаўнікі інспекцыі па падатках і зборах, галоўнага ўпраўлення ідэалагічнай работы па справах моладзі аблвыканкама, райвыканкама і Магілёўскай абласной друкарні імя Спірыдона Собаля высадзілі алею 44 бяроз. Для меня вообще субботник – это вообще возрождение и память с моего школьных моих лет, когда мы, в общем-то, всегда выходили на субботник по своей собственной инициативе. Поэтому сегодня я, в общем-то, с большим энтузиазмом откликнулась на такой зов республики и с большим удовольствием сегодня провожу субботу на субботнике. И погода радует. Общество у нас тоже собралось тут замечательно, замечательно. И вообще мы на субботнике, на таком мемориальном месте, где Шкловская земля, где воевали наши, может, отцы и деды. Поэтому это вдвойне приятно. И поэтому считаю, что это большая честь облагородить этот мемориальный комплекс. И всегда предлагаю откликаться всем жителям хотя бы нашей Республики Беларусь и принимать активное участие в таких мероприятиях. А на вуліцы 70 год Вялікай Перамогі афарбоўкай агарож займаліся супрацоўнікі абласных і раённых камунальных службаў і жылкамгаса. Супрацоўнікі электрычных сетак займаліся заменай старых свяцілень на новыя на апорах асвятлення. Актыўная праца праводзілася і на раёне. Тут ад зараснікаў кустоў чысцілі рэчышча ракі Тросінка, а ў вёсцы Калінаўка усталёўвалі і фарбавалі агароджы. У гэты дзень супрацоўнікі ўсіх арганізацый актыўна наводзілі парадак на сваіх тэрыторыях. Сам по себе субботник – это мероприятие, которое позволяет людям хотя бы встретиться в один день всем вместе и выполнить что-то для своего родного места, тем более год малой родине, навести порядок, навести какое-то благоустройство, внести какую-то изюминку на свою территорию, это, считаю, что благо. И сам субботник является тому причиной или способствует этому. Поэтому я считаю, что это очень положительное, нужное мероприятие, которое хотя бы идеологически направляет людей или помогает людям понять, для чего они живут, как они живут, как они должны жить на той территории, где живут они, дети, ну, соответственно, их родители. Усяго ў суботніку прынялі ўдзел больш за 11 тысяч чалавек. Зароблена 37 тысяч рублёў. Выраблена прадукцыі на суму больш за 390 тысяч рублёў.